Вітаю вас, сябры! З вами Альсеевич Бро. Мы працягваем разбіраць айсберг Half-Life. Рахтую кока-колу і чипсы з густам краба. Мы пачынаем. У 1997 годзе Гейб Ньюлан даў інтэрв'ю пра Half-Life і яго магчымасці. Ён казаў, што на сценах Black Mesa будзе расці мох. Аднак, калі казаць рэалістычна, гэта было абсалютна немагчыма. У канцы 90-х за праграму для рэндынгу таго часу. Адзін спосаб зрабіць гэта ў значна менш маштабе ў праграмным рэндэры. Але ў аднаго ці двух чалавек, які маглі з ім працаваць, былі значна больш важныя справы. Таму мастак і не трапіў у Half-Life. Гэта таймлайн прадстаўляе падзею гульняў Valve. Самы пачатак пачынаецца з першай часткі Half-Life, а серыі гульні Portal пераходзіць на іншую планку і заканчвае да Half-Life 2 эпізод 2. У Half-Life 2 ёсць фраза Джемена, але ёсць некалькі тых, хто выжыў у вашым асабістым халакосце. У арыгінальнай гульні няма такога. Цэнтральны заапарк быў альянсам за дапамогай бар'ераў і пакінуты ўнутры каранціннай зоны. Фаўна Зена не прапусціла гэтае месца, у выніку чаго салдаты мурошаных львоў. Нават у гэтым заапарку ёсць зомбі-камбейнаў. У першай часткі Half-Life і дапаўненняў працягваліся ў DVD-дысках. Гэта мадэляванне радыеактыўнага распаду 400 радыеактыўных ядраў.